Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель». У студії працює Олександр Гамуля. У Білорусі завершається вилучення кандидатів у депутати місцевих совєтів 28-го скликання. Сьогодні апошній день, коли вилученець або його представник повинні подати у відповідну виборчу комісію документи, необхідні для реєстрації. Вона пройде з 9 по 18 студеня. Новогодние подарунки от президента подчас республиканской доброчинной акции «Наши дети» уручили выхованцам специальной агульно-эдукационной школы номер 70 Гомеля для навученцев с порушением слыху. Гоноровую миссию выполнил наместник старшини гарвыканкама Виталий Таманчук. И он уручил детям цацки, развивающие настольные гульни и пожелал здоровья, добробыту и святочного настрою. Сёлета у правядзенні репетыцыйнага тэстіравання прыменяць навацыі. Ужо ў наступным месяцы прайсці яго можна будзе дыстанцыйна. Новы від РТ будзе бясплатным па ўсіх прадметах. Пры гэтым абітурыент разам з вынікам тэстіравання атрымае поўны разбор сваіх памылак. Дарэчы, у наступным годзе Рэспубліканскі інстытут кантролю ведаў пачне прымяняць новую методыку апрацоўкі ЦТ. Зараз над яе стварэннем працуе спецыяльная рабочая група. Па даручэнні кіраўніка дзяржавы змест ЦТ пераглядаецца з уліком змянення ў школьнай праграмы. Расійскі лоукостер «Перамога» атрымаў акрэдытацыю на палёты Санкт-Петербург-Мінскі, Масква-Гомель. Авіакампанія выканала неабходныя ўмовы і прайшла акрэдытацыю адпаведнасці з беларускімі авіацыйнымі правіламі. Зараз «Перамога» вядзе перамовы з нацыянальным аэрапортам Мінск і кампаніяй «Белавія». Аднак як часта расійская авіакампанія будзе лятаць у Мінскі Гомель, пакуль невядома. У областным грамадско-культурным центре отбылся традиционный калядный концерт. Все лето до удела у им запросили 19 народных, аматорских и самодейных коллективов с Гомеля и некоторых районов в области. На сцену вышли каля 450 артистов. Яны выступали практически во всех наибольш распаусюдженных стылях и жанрах, объединенных темой миру, любови, веры и духовного выратования. Гэта і іншыя навіны вы можаце знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tvrgomel.by. Далей у эфіры «Дэ-факта» і спартыўны агляд, а я з вамі развітваюся, усяго вам добрага і да сустрэчы ў эфіры.